Маркова Ганна, сярэдняя школа номер 35 города Могилёва. Владимир Дубовка, песня «Шчунь». Край не знаў наш песень чыстага мажору. Поруч з весялосцю смутак і туга. Гэтыя палеткі, гэтыя разоры, не ліга. Чуў я навальніцы, чуў і пушы гоман, і азёр, і мора гоманы я чуў. Жалю, крыўды некай так было ў іх многа. Песня ўшчунь, а яна ліецца, ды праз ценажаці, з дзявочых вуснаў і з цымбальных струн. У шчамлёткі сэрца пачало сціскацца не ў пару. Хай міноры песень сэрца болем пояць. Смутак родзіць радасць, родзіць весялосць. Пунсавеюць хмары над радзімым полем. Шчасце ёсць!